Добрый день усім добрым людям. Вось набыў сабе для заняттяў фітнес-боксам такі боксерскі мех. Вытворца Зубрава. Важыць 48 килограмм яна і вышыня аж 1,50 м. Хачу зараз, яна уже была ў карыстанні і яна збілася. Тут вось, калі памацаць, она такая больш-менш мягкая, а ўнізу як камень. Я хочу зараз ее выколоть из сярэдзіны, паглядзець, чым яна набіта, ну і потым зноў сабраць, каб не была такая цяжкая, такая шчыльная, плотная. Разабраў гэты мех. Вось гэта знакамітая подножка, якую яны кладуць у сярэдзіне. Унізе яна уже зусім стала тонкая, зверху яшчэ больш-менш, но можна перавярнуць. Вось такая накрыўка такой таўшчыні была у нас сверху. Вось такое она стала снизу. Сама гэта накрыўка. Ну, а гэта што было ў сярэдзіне? Гэта ў самым нізе было. Пясок. І вось гэтыя анучкі, кавалкі тканіны, нейкай вытворчасці. За ўсё нейкае працоўнае адзенне шылася. Альбо што іншае, можа нават заключенные гэта ўсе рабілі пацярэбкі. І ўсё гэта было набіта ў сярэдзіне. Вот колькі шмат усяго. Зараз мы гэта ў лазні все высушым, каб яно было добра. Тут памяняем месцамі гэтыя штуковіны, або свае пакладзем новыя, больш таўсцейшыя, і будзем дальше карыстацца вось гэтым цуда мяхом Зубрава. Вось там глыбока-глыбока ўсё гэта было. Але самыя цікавыя знаходкі знайшліся ў пяску. Мабыць, гэта груша была зроблены мяшок адмыслова нейкім курыльшчыкам, і ён пакінуў вось гэты бычок на памяць. Таксама тут быў цвічок нейкі, ну і каменьчыкі. Вось Зубрава зрабіла такі падарунак для тых, хто будзе разбіраць. Не каб грошы пакласці, якую капейку на памяць. У лазні тут пясок высушыў, і ўсе гэтыя анучкі таксама пры тэмпературы там амаль до 70 доходзіла. Вось усё гэта барахло высушыў, таму што яно было такое вільготнае, і нават такі пушоў пах непрыемны ад усяго. І зараз трэба гэты мех усё напіхаць. Першае, што зрабіў, гэта прасеяў пясок. Ён высах, і ўсе весь прасеяўся праз сіта. А вось гэта, што было у гэтым пяску. Каменьчыкаў, смецця, усяго. І зараз я буду рабіць уже інакш. Я гэта ўсё зраблю такія пакеты, як бы калбаскі, і па ўсей даўжыне мяха латкую туды ў сярэдзіну, змантую. Таму што калі я разбіраў увесь гэты пясок, ён сыпаўся ўніз, і там было як камень. Не тукнуць добра. Это можна было пашкодзіць сабе суставы. Вось зрабіў такую кілбаску. Нічога вам не нагадвае. А гэтыя кілбаскі з пяском на 2 штукі, каб класці ў мех. Потым я іх заважу і буду ведаць, колькі пяска ў маей грушы. Атрымалася 2 упакоўкі агульнай вагой 10-200. Вось такія як бы рэчывы чароўныя упакованы. І кожная з іх па 5, одна 5200, другая 5 килограммов. Першы крок я ўжо зрабіў. Там 20 сантиметров напіхаў туды гэтыя анучкі, ногою уціснуў, а зараз мне трэба будзе вось так па чарзе ложыць гэтыя свае гулі і вакол таксама анучкамі, каб яны было важкае. І тады ўжо пясок гэты не будзе прасыпацца як раней уніз, а ўсё будзе здольнае і прыдатнае для таго, каб яго можна было калаціць. Потым апошні кулёчак вакол кійком так патаўчу і буду уже вышэй падымаць і запіхваць гэты матэрыял. Шмат пайшло, ну і шмат засталося. Усё, што мажліва, затоўк поўную сабраў, але засталася цэлая скрынка гэтых пацярэбкаў. Ну і заважыў яе. Зараз яна ў нас важыць 38 килограмм. А перад гэтым, калі яна была
я ее набыл. Яна важила 48 килограмм. Пацярэбкаў гэтых засталося, ну, килограмм не более як за 5. А 5 кило гэта было вільгаці там у ім. Сыры пясок, розныя смецці, што там было. Ну, і, зразумела, гэта анучкі. Зараз засталося ўсё гэта усталяваць на месца, на крапленне. Подвесіў гэты прыгожы жоўта-блакітны мех для боксу. Адмысловага такого крука зрабіў. І зараз яна ўжо не такая, як была раней, што тут унізе было як камень. Зараз па ім можна таўчы і не пашкодзіць сабе суставы, цягліцы, руку. Усім всяго найлепшага, будьце здаровы, пакуль.